Так, не планувала стрим, тому... Внепланове включення. Зараз трошки почекаємо, коли всі зберуться, поглядимо, чи йде трансляція на каналі, тому що ми стартуємо після наших сябров одразу, тому трошки почекаємо, коли почнуть збиратися. Так, є, бачу. Бачу. Зараз трошки зберемося, тому що не планова сьогодні. Не планувала Аліна. Зараз трошки почекаємо. Розповсюдимо. Трохи поспимо. Вітаю, Артем. Зараз трошки поспамлю, коли ти гэтага ще не зробив. Мені здається, я вже не поспіла. Зараз трошки поспамлю, мабуть, з тобою разом, тому що збираються. Олеже, вітаю. Тато, вельми приємно. Сьогодні розмовляємо про моє подорожжя. Буду розповідати, як я з'їздила, що я бачила, кого бачила, що чуть. І сябри мої кажуть, ну що ти там забила на гэтым загніваючому заході? Ось сьогодні буду розповідати, чому так. Загніваючий заход мене манить і манить. Зараз додам у Facebook, тому що сябры ёсць у мяне цяпер не выключна у Беларусі і ва Ўкраіне. Сергей, вітаю. Нешта. Зараз трошки позбираемся, тому що приймаються зараз із Фейсбуку трохи, мабуть, людей. Насправді вже амаль 12 годин у Менску, тому не ведаю, ці прийдуть, альбо путлер-капут. Вітаю. Привет, народ. Ну, у нас тут белорусско-украинская такая сходка. Тому привітаємо усіх. Чекаємо. Зараз буду розповідати. Я була у Литві, була в Україні. Трошки поїздила, трошки погляділа на людей. Була з своїми сябрами. Вельми кльово поїздили. Купила собі нове платьишко. І зараз буду пригожа з вами розмовляти. Розумієте, ну це добре, тому що я розмовляю виключно білоруською або українською, ну я так скачу з мови на мову, тому, ну, вже пробачте, ми тут розмовляємо на різних мовах. І у Литві я трохи ще нагадала ангельською, тому що так само треба було розмовляти, особливо у крамах. Саша, вітаю, так. А тататко. Гэта наше такое прыватнае, хто не ведае. Александр Ковальчук, вітаю. Вельмі прыемна бачыць. Трошки збіраемся, тому што я не планавала стрым. Як заўсёды, у мяне не было анонсу, і я не пайду ў чат-рулетку, тому што насправді тут мої дзеці трохи пошумелі з маім кампутарам, і у мяне зараз стаіць іншая вінда. Я сёння так трошки у шоке, тому што у мяне, ну, незвычайна нешта, я так гляжу на свой стол працоўны і дзе ўсё шукаю. Я нават аватарку шукала, мабыць, 5 хвілін. Слава Україні, слава Молдові. Цудоўна, мы адпавядаем героям слава, жыві вечна. І, ну, я не ведаю, як Молдові, але, ну, слава Молдові, так. Будем так адпавядаць, пакуль, калі ёсць украінскае, скажу, є гасло, но мы таксама будем прывітаць наших сяброў з іншых краін, тому што, ну, гэта клёва, насправді. Я зараз таксама прывезла з Літвы новае знаёмства, я такая вельмі у гэтым сэнсе зараз
Вітаю, пан Василь. Ну, ви сьогодні підпалили, конечно, чат у пана Василя. Щиро дякую. Я думала, що це буде виглядати інакше, але ну, то добре. Сьогодні всім було весело. Я так само привітала пана Василя. А ось, треба допомагати. Я б хотіла ще додати QR-коди до своїх стримів. Зараз вже буду більше займатися блогерською діяльністю, тому що, ну, насправді, вже не так багато роботи, праці, пробачте, і, ну, є час, насправді. Тому, а тим більше, що я зараз у відпустці, зараз погляджу, що новини, окрім коронавірусу, що відбувалося у Білорусі, тому що, ну, насправді, я ще не поспіваю все поглядіти. Я тільки повернулася сьогодні зранку, і, ну, вельми довго межу проходили, і я не спала маль ніч, і трошки сьогодні в день дозволила собі відпочити, тому що я в Україні і в Литві амаль не відпочивала. Тому я трохи така вже. Стамілася, але, ну, ви ж ведаєте, я як торпедна установка, мені повсюль треба бути. Салют. Бонасара, Пертон. Олег, будеш нас трохи просвещати у гэтым сэнсе, тому що, ну, я молдовської не ведаю. Але я ведаю, що Артем Іумін, ён нават з літоўцамі маімі размаўляў. Я не ведаю, як ён гэта рабіў, ну, напэўна, перакладаў недзе там. Але ў мяне былі сяброкі літоўскія, і ён так спакойна з імі размаўляў у чаце літоўскай мовы, што я... Клёв? Не Артём, а... Я не памятаю, хто. Артур. Прабач, Артём. Я зараз дезінфармавала людзей. Дезінфарміравала. Так, Артур. У мяне ёсць сябр Артур, і ён пісаў у чаце літоўскай мовы. То бок мои сяброкі разумелі, а я не вельмі разумела, што яны хочуць. Так, ну што, трошки сабрались. Я упэўнена, што там потым хто захоча паглядзець. У навінах пакуль плаваю, тому што я, ну, не сцежыла за тым, што адбываецца, я вельмі хацела адпачыць. Таму я ведаю толькі, што ў Менску коронавірус, і зараз прыляцела молния навіна, мне тут такое агульнае вакенцыі ёсць, усе молніі прылятаюць. Толькі што з майго раёну, з торговага цэнтру, з гандлёвага цэнтру, прабачце, забралі яшчэ аднаго чалавека, і ў яго падозры таксама на коронавірус. То бок тут адбываюцца такія падзеі. Я, калі была ў Цярнопілі, званіў хлопец, ён зараз у Італіі, і ён таксама распавядаў, што ў іх адбываецца. Але гэта так цудоўна выглядала, ён сидзеў у сваёй кватэры, папіваў віно і, ну, распавядаў, як ён дрэнна жыве з коронавірусам, сядзіць дома, нічога не робіць, выключна размаўляе у інтэрнэце і, ну, п'е віно. Ну, вось так. Гэта было цудоўна. Так, у тую пятніцу на тым тыдні я о 5 гадзіне ранку прачнулася ад таго, што мяне будзіць мой сын. І ён кажа: мама, ідзі, я табе зрабіў падарунак. І 5:20 ранку мой дзіцёнак паспеў прыгатаваць мне сніданак, ён зрабіў мне вельмі смачную ежу. Говорю: ясна, вітаю. Вось, і дзіцёнак мяне зранку накарміў, я полетела на вокзал, і о половине 8 ранку я поехала у Литву, я поехала у Вільнюс адукавацца. У мяне пачаўся курс, ён будзе трываць 4 месяцы до траўня, до мая беларускай, до траўня украінскую. Гэта гендерны курс жанчыны у палітыкі. Вось, нас там трохі зараз продвигаюць у пытаннях жанчын, таму што жанчына гэта не выключна кухня і падлога, таму я падтрымліваю такія ідэі, таму што я ўпэўнена, што, ну, жанчына таксама можа зрабіць вельмі шмат палезнага для сваёй дзяржавы. Таму добре, грэсна. Насправді, ну, трохі ўжо вечар, і я толькі што павярнулася з стрыму пана Василя, я яшчэ такая сур'ёзная. Пану Василю зараз передам привет, потому что у меня есть вот такой прыгожий кубок. Я его привезла з Украины, мне подаровали его у Киеве. Пан Василь, тому щиро дякую, мне вельмі смачно буде, я буду пить каву з вот такой прыгожости. Так что мне клево. Вот. И что? Был курс
пачынаўся ён о 2 гадзіне, але трэба ж разумець, што я кожную хвілінку за мяжой мне трэба выкарыстоўваць максімальна, каб я магла там паглядзець усё. І, карацей кажучы, я замест таго, каб пайсці адпачываць перад пачаткам навучання, я пайшла ў Вільнюс, просто не ведаючы, куды іду, навошта іду, просто запусціла стрым. Да гэтага я купіла ў краме сімку, але вельмі цікавая такая рэч была, я ўжо пра гэта казала ў сваіх стрымах папярэдніх, але зараз яшчэ раз ужо, калі я такой стрым агульны раблю, я не сустрэла людзей, якія б размаўлялі расійскай мовай, хаця дагэтуль мне казалі, што не хвалюйся, усе размаўляюць спакойна, ніякіх праблем з гэтым няма. Насправдзе, гэта не праблема, калі ты ведаеш базавы ангельскі, то бок ты можаш паясніць, што I need the card on my phone, і гэта дапамагае насправдзе, і людзі разумеюць. Мы нават яшчэ абмеркавалі, якую сімку мне насправдзе трэба, тому што я у YouTube, і мне трэба было фейсбучыць, і 8 гігоў, сім-карта, і гадзіна ў мяне была унутрашніх званкоў, я заплаціла 3 евро. То бок такі хлопец, ён зразумеў, што мне трэба, і я спакойна сабе купіла гэтую картку, і ў Вільнюсе зараз у мяне ёсць звязок з зоўнішнім светам, і я спакойна размаўляю, як выкарыстоўваючы і інтэрнэт-звязок, і ўнутрашні, таму што зараз мне трэба таксама быць з Вільнюсам на звязку. Зараз раскажу, чаму, распавяду. Зараз трошки пажыву чатам. Посміхайся, окей. Так, улыбайся. Так. Насправді, мої сябры мяне папярэджваюць, што трэба сур'ёзнасць прыбраць і быць весёлай. Добра. Шчыра дзякую. Вы мої энергетыкі, таму я ўпэўнена, што зараз будзем смяяцца, таму што падзей было насправдзе вельмі смешных багата. Карацей кажучы, я пайшла шляцца па Вільнюсу. Быў вельмі вецер, моцны такі, мне просто галаву там мяне гойдала, і тэлефон, я бачу, зараз пераглядала стрымы, слухайце, яго насправдзе так гойдала, капец просто. Але гэта ж, не такое ж, не такая вялікая бяда, што я не магу пайти і пастрыміць. Таму пайшла, дайшла я да плошчы Гедэміна, а ў стрыме я памылілася і сказала, што гэта вуліца, потому што насправдзе гэта вельмі такі, завулачак, ён узенькі, і я нешта, не сообразила, што гэта можа быць плошча. Хаця з левага боку, калі б я прайшла трошки далей, там стаіць помнік Гедэміну, і там насправдзе велічэзная плошча. Таму прабачце мяне, мае літоўскія сябры, я назвала плошчу Гедэміна вуліцы Гедэміна. Памылілася я. Бывае такое. Я на мапу не глядзела, насправдзе, я не ведала, куды я іду, я просто ішла сабе гуляла. Я пабачыла мемарыял, вельмі ён добра зроблен. Там велічэзны такі будынак, і замест камня, замест цэглы, там такія таблічкі з імёнамі, хто быў у гэтым будынку альбо расстраляны, альбо загінуў чалавек, і кожнае імя прапісана, і дата, па гадах, калі нарадзіўся і калі памёр, і асноўныя даты гэта 44-46 год. Я здзівована была, што 46-й год, таму што уже скончылась да таго часу вайна, а людзей прадоўжвалі знішчаць. І насправдзе там з такіх месцах заўжды вельмі складана знаходзіцца, таму што яны маральна б'юць. Ты нібыта хочаш гэта ўсё не ведаць, ты ад гэтага неяк абасоблена трымаешся, але ўсё роўно гісторыя нават вось такім чынам яна нагадвае. Андрій, вітаю. Артур, так, вітанечка, толькі што распавядала, як ты размаўляла з маімі літоўскімі сяброўкамі на іх мове, а я нічога не разумела, і на мяне потым прыкладалі, што ты ім напісаў. Вось, і гэты мемарыял, ён каля плошчы Гедэміна знаходзіцца, і потым я ўжо знайшла, таблічка была, там расійскай мовай было напісана, што гэта такое месца, дзе ГУЛАГ і КДБ вырашалі такім чынам свае пытанні з людзьмі, якія, мабыць, незгодныя былі з уладай, альбо улада была незгодна з імі. Насправдзе, такіх месц вельмі багата, і складана, калі іх знаходзіцца, таму што калі ты трохі гістарычныя падзеі ведаеш,
і ты на сучасны лад гэта ўсё пытаешься, спрабуеш пераканаць, ну, блін, ну як? В'ячеслав, Олена, та бути такого не може. А що не може бути? Поясни, будь ласка, мені, В'ячеслав, я трошки не розумію. Вже. Так, і вельмі прыемна у мяне тут адбылася ў Менску яшчэ навіна, калі я ехала, я сустрэлася з сваім сябрам, і ён мне прапанаваў созваніцца з адной дзяўчынай, ён кажа: Алена, ты вельмі хутка з ёй знойдзеш такую размову, тому що яна така простая, і ти така простая, то бок вам будзе разам вельмі цікава, але треба разумець, калі новы чалавек у твоім жыцці з'яўляецца, асабліва калі прапануюць там пазнаёміцца, ты заўсёды-такі зажаты і не хочаш нікога там на сябе звяртаць увагу. І, карацей кажучы, ён мне даў нумар тэлефона Грэты, і ён ёй праз мяне падаруначак перадаў невялічкі. Вось, то бок мне трэба было з ёй сустрэцца, і пакуль я гуляла ў першы дзень зранку па Вільнюсу, я была трошки такая, здзівованая, тому што, па-першае, я хадзіла там, дзе я не ведала, дзе я хожу, мне ніхто не мог распавесці, дзе я насправдзе, то бок я по ту мапу глядзела, каб мне павярнуцца можна было ў атэль, тому што я трошки загубілася ў горадзе. Вільнюс вельмі прыгожы, і дзе б ты не знаходзіўся, гэта просто так вочы разбягаюцца, і трэба і туды прыйсці, і увогуле, просто прыватна мне павяртацца у атэль на вывучэнне ўжо не хацелася, але трэба было, таму што асноўная мэта гэта навучанне ўсё ж такі. І, карацей кажучы, я пайшла трошки павучылась, і мы з Грэтай дамовілі, што мы ўвечары з ёй сустрэнемся, каб я ёй аддала яе падаруначак. І, ведаеце, ты так ідзеш да чалавека, і ты думаеш, вось пару хвілінак, ты нешта там абмяркуеш, распавесі, як тут адбываюцца падзеі ў Беларусі, і ўсё, на гэтым, да пабачэння, цёмкі-бомкі, ўсіх люблю, і ўсё. Але я ж не ведала, што гэта скарб сапраўдны, гэта чалавек, я пра яе ўжо распавядала, і я буду распавядаць і ў гэтым стрыме, і потым яшчэ, таму што, насправдзе, такіх сяброў вельмі цануеш. О, десь вже бачу червону сукню. Так, тому що ти ёсць у чатах. І я, калі хацела яе купіць, я скінула сваім сяброкам, каб яны паглядзелі, ці ёсць сэнс яе купляць. Таму так, ты яе бачыў. Але не абавязкова пра гэта казаць. Так, я сабе купіла сукню новую ва Ўкраіне, у Цярнопілі, за вельмі маленькія грошы, яна мне спадабалася. Вось, дэлітваю, звяртаюся да сваёй сябровачкі Грэты, я ведаю, што яна падпісана на мой канал, і, мабыць, яна паглядзіць нават гэты стрымчык. Таму, Сонейка, я, насправдзе, чалавек, які не вельмі там застаецца ў жыцці людзей, сяброў маіх небагата, але яны ўсе для мяне кландайк проста. Людзі, якія побач са мной і з якімі побач я, гэта, насправдзе, мой скарб прыватны, і я ніколі не дазваляю сабе іх абражаць. І, так стаецца, што яны мяне таксама не абражаюць. Таму кекус-пакекус, вітання. Джек Тейлер, гарная сукня. Так, мне таксама падабаецца. Я сёння нават гімн слухала ў ёй з рукой на сэрцы. Вось, і мне пашчасціла вельмі, я сустрэла цудоўнага чалавека, просто насправдзе. Гэта чалавек, з якім не проста каву папіць, мне здаецца, у полымя пойдзеш, таму што гэта просто цудоўнейшы чалавек. Я была здзівована, таму што потым пазней я сабе просто поймала на такой думкі, што ты якой сам, такія і людзі сярод цябе. Іншага не можа быць, таму што ты ж асяроддзе сабе нібы ты сам абіраеш. І вось я ведаю, што мой сябар Алексей, ён вельмі цікавы, ён разумны чалавек, і ён мне параіць бы іншае проста не змог, таму што ён таксама ў гэтым асяроддзі. Таму, хазяйка ще краще, щиро дякую. Таму, Алексей, я ведаю, што ты таксама падпісаны на мой канал, і я упэўнена, што ты паглядзіш гэты стрым выніковы з маго падарожжа, і таму табе прыватны шчыра дзякуй за гэтую прапанову, просто гэта золата. Я не ведаю, як яе яшчэ назваць, таму што гэта просто цудоўны чалавек,
якого будзеш берагчы, таму што ну, такія людзі насправдзе яны ну, 27%, я б сказала. Вось. І што мы з ёй пайшлі падарожнічаць, звычайна ёсць стрымчыкі, я потым іх залью на YouTube. Стрымілі ўвечары, таму што я вывучалася дзесьці з 9 ранку і да 7 вечара, і, на жаль, у мяне раней не атрымвалася выйсці ў горад і паглядзець, што там адбываецца. Але ну, такія вечарныя стрымы, яны былі вельмі вясёлымі. Вось, Грэта мне паказвала розныя месцы ў Вільнюсе, а гэта вельмі цудоўны горад. Ён вельмі стары, у сэнсе не стары, што стары-стары, а, разумееце, ён з такой любоўю зберагчы гэтыя ўсе саборы, касцёлы, проста будынкі, якія, ну, мабыць, гістарычнага там нічога не меюць, але яны так датожна сцежуць за гэтым усім. Просто трэба бачыць. Ёсць будынкі, якія на рэстаўрацыі знаходзяцца звычайна. Яны ўсе на балансе горада. Артур, так, архітэктура файна, дужа. Вільнюс – гэта месца, куды хочаш павяртацца, і ў наступным месяцы я таксама паеду, і мы ўжо нейкі там план нават сабе набрасаем, што мы будзем рабіць, таму што ну, часу у меня таксама будзе не вельмі багата, але я спадзяюся, што мы поездим и покажем нечто новое и для мяне, и моя сяброўка, яна распавядае з такой велічэзнай шчырасцю і любоўю да свайго месца, да сваёй краіны. Вельмі цікавыя. Я потым дадам у апісанні да гэтага відэа яе канал «Дзяўчонка на машыне». Грэта моя, яна распавядае пра цікавыя месцы, у яе там ёсць смешныя ролікі, дзе яны са стулам у Вільнюсе цягаюцца і здымаюць ролікі. То бок, ну, гэта такі чалавек, у якога і з чувствам, з пачуццём гумару ўсё добра, і з розумам усё на месцы. То бок, ну, проста, я кажу, гэты скарб, які мне падараваў Алексей праз падарунак свой, я проста гэта чалавечка зараз буду берагчы ў сваім жыцці, тому што такія людзі, яны сустракаюцца насправдзе вельмі рэдка. Вось, на наступны дзень яна дадала мне яшчэ 2 дзяўчын, тому што мы ўвечары сустрэліся, таксама хадзілі ў кавярню, пілі каву, і яшчэ адна Грэта і Аўрэлія. У нас ёсць стрым такі агульны з імі, дзе мы хадзілі. Ну, гэта проста палала ўсё, насправді ўсё палала. І, разумееце, я трошки абмежавана, але ну, мне так хацелася, як яны раскрыцца поўнасцю і просто ну, не думаць, што ты кажаш, як ты смеешся, што ты робіш. Я трошки чалавек у гэтым сэнсе абмежаваны, таму што ёсць людзі, якія побач са мной стаяць, і я просто, ну, разумееце, я не магу цень бросіць, каб ім за мяне было сорамна, альбо неяк... Ну, казалі ім, тыкалі мной, што ну, паглядзіце, з кім вы размаўляеце. Але насправдзе я ўпэўнена, што калі Беларусь будзе вольная-вольная, мы зможам зрабіць такі заліпаты стрым з дзяўчынамі, таму што насправдзе у іх няма, у іх толькі маральныя тармазы ёсць. Яны вольныя людзі, і тое, што яны бачаць, яны і кажуць. Ну, гэта клёва. Я сябе адчувала так ва ўкраіне вольна, тому што я была дома, мне было спакойна, і я казала то, што мне хочацца сказаць, і я свае думкі высловлівала вельмі так шчыра і адкрыта, і мне не было сорамна за сябе. Так, давайте трошки. Артур посадила посранусь. Я тобі зараз зроблю, Вячеслав. Я от тебе зараз я зроблю все, що ти хочеш. Якось спокійно світаю. Так. Твоя архітектура, мабуть, ліпша. На шашлик пити я вже чув. Так, Олеже, ми йдемо на шашлик, але ми ще домовилися. Грета, яна буде робити сценар, тому ми нечто такое запілім, цікаве, мені здається, тому що, ну, яны, Лізонька, вітаю, яны такі неспокійні дівчини, абсолютно, усе, як я люблю. Тобто там і розум есть, і почуття гумора есть. Яны не зажаты, я трошки такая зажатая, яны не, абсолютно. Лізочка, вітанечка, щире вітанечка, сьогодні повернулася з України.
А вось стрымы буду заліваць, але я іх трошки хочу пачысціць, тому што не заўсёды у мяне у Літве зв'язок быў добры, а ва Ўкраіне, на жаль, там рвала ў мяне стрымы, і трэба трошки іх пераглядзець і састыкаваць, каб не было ў гэтых тармазоў, і там, дзе прападаў інтэрнэт, трэба зрабіць, каб яно было ўсё лагічнае і паслядоўнае. Таму з стрымамі з Украіны трошки трэба будзе пачакаць, а літоўскія я, мабыць, сёння знайду час і абавязкова з вами падзялюся. Увечары мы стрымілі, і удзень мы з Грэтай, ёй шчыры дзякуй, яна адвезла мяне ў цудоўнае месца. Гэта комплекс рэстаранны. Я не памятаю, на баек неяк называць, але я не запамятала, прабачце. Трэба пераглядаць зноў стрым. І што я там побачыла? Слухайце, чалавек просто... Гэта горад у горадзе. У Вільнюсе знаходзіцца гэты рэстаран, комплекс рэстараны. Там ёсць, мне здаецца, усё. Я нават праходзіла, там такая цікавая была, я не ведаю, гэта не выстаўка, карацей кажучы, ён сабраў нейкія механізмы яшчэ з тых гадоў, далёкіх. Я калі ішла, такая старая сеялка, старая веялка, нейкія прылады працы, там яшчэ з, мабыць, да царскіх часоў. То бок, такі чалавек па комплексу бачыла, што ён з такой любов'ю да ўсяго гэтага ставіцца, таму што сам комплекс – гэта проста архітэктурнае такое мастацкае тварэнне, што ідзеш як па музею нейкаму. І я побачила там, ён мяне вельмі пасмяшыў, апарат для вады, мабыць, памятаеце, яшчэ ў саўке такія стаялі, калі стакан там ставіш і манетку кідаеш, і ён табе вады налівае. І, слухайце, я побачила, мне такі смех разабраў просто. Я, усяго чакала, але не гэтага апарата там. То бок, гэта дэкамуністычная краіна, і, просто там гэтыя рэчы, яны там смех вызываюць, насправді. Ты бачыш гэта і, о, май год, боже, гэта ж насправді было. Усё сучаснае, усё прыгожае, усё з такой любов'ю збераглі, і тут ты бачыш вось гэты, саўковы прывет. Ён мяне вельмі рассмяшыў, гэта ў стрыме адчувалася, што мяне просто там рассмяшылася гэта. Кума, гэта нічога сабе. Пер Снайдерс до нас зайшоў. Падпісвайцеся на маго кума Пера Снайдерса. Ён стаў больш за рахунак пакета, які я яму дадала. Я тебе зараз трошки так распавяду, я тебе там паклала вельмі такі рарытэтны пакет, і яго калі дастанеш, не пужайся, тому што яго выкарыстоўваць уже нельга, але ён для мяне вельмі значны, тому што ён прайшоў і Рым, і Крым, побачыш, ён такі убіты жыццём, прабачце, але там збоку побачыш, ёсць налепка, яна для цябе, я яго паклала выключна за налепкі, побачыш потым. Вау, Димон, нічога сабе, о, набеглі, паглядзіце, 12 гадзін яны не спяць. Чаго вы, хлопцы, не спіце? Юрій Карпенко, вітаю. Трэба грэлку уже пад бок ісці спаць, хлопцы, я не ведаю, сядзець, зайшлі да мяне ў чат, капец. Вось, то бок, Літва, будзем прадоўжваць падарожжа. З'ездзіла я на 100%, і я зрабіла выключна адну памылку, тому што я хацела яшчэ зрабіць такі начны стрым. Я ўзяла сабе білет на аўтобус, тому што, на жаль, самалётам ляцець толькі наступнага дня можна было, і то о 11 гадзіне, то бок, не вельмі зручна было, тому што я ехала ў Кіев, і мне трэба было хутчэй дабрацца, і я вырашыла, што паяздоў няма, самалётам ляцець доўга, то чакаць доўга. І я ўзяла аўтобус, тому што ён быў у Кіеве раней за самалёт, які вылетаў з Вільнюса. Хаця па коштах, насправдзе, мне ляцець было ў 5 разоў танней за аўтобус. Аўтобус каштаваў 40 еўра, а самалёт каштаваў нешта 18-20. Карацей кажучы, па беларускіх грошах не ў 5 разоў. Па еўра, чакайце, 10 еўра каштаваў ён на самалёт і 40 еўра, 4 разы. Ладно. Не, Василь Сокач, я ще не пішла спати. Мне ж грілки нема, тому можу собі дозволити вести ночні стріми.
Любовь Васильевна про життя. Боже, підписуємося на канал Любовь Васильевны. Гэта наша любовь. Я заўсёды пишу во всех чатах, что гэта наша любовь, потому что гэта той чалавек, я толькі што распавядала про сваю Грэту, і Любовь Васильевна гэта з таго ж самага гурту нашага, гэта чалавек, якога трэба берагчы, і ўсім таким дрэнным засранцам, які дазваляюць себе у яе адресу казаць нейкія гадасці, ну, насправді там трэба просто не налепку народ, напэўна, зашиваць на жывую, тому што, ну, паскардзіцца на яе немагчыма. Я не разумею людзей, якія ўвогуле могуць там нешта дрэннае сказаць пра яе. Таму наша Любовь Васильевна гэта насправді наш скарб. Украінскі скарб, вельмі разумная, прыгожая жанчына. Падпісвайцеся на канал, ёсць на што паглядзець, ёсць каго паслухаць, і калі вы не ведаеце гісторыю Украіны, вам туда. Так што, Любовь Васильевна, дзякуй, што зайшлі да мене. Вось, коротше кажучи, села я у автобус, і я трошки чоловік, який боїться висоти, я села на другий поверх. Я зробила величезну помилку, тому що ехати на другому поверху не вельми кльово, коли ти боїшся висоти. Я не буду розповідати, що со мною відбувалося, але я вельми, наступного разу буду брати перший поверх. Просто. Так, я боюсь лётать, я боюсь высоты вельмі. У мяне паніка пачынаецца. І эскалатары у Киеве, асабліва залатыя вароты, гэта просто смерць. Вось. Такім чынам, з Літвой я ёй не сказала да пабачэння, я сказала да сустрэчы. Так. І да пабачэння, і да сустрэчы я не сказала прощавай. Таму я павярнуся ў Вільнюс, скажу беларускай сакавіку, а украінскай в березні. 3 дня я буду там, і будуць звычайна вечернія, таму што я вывучаюсь, але я ўпэўнена, што мы зробім нейкую такую цікавую рэч, таму што ў нядзелю у мяне закончацца заняткі ў 2 гадзіны дня, а ехаць у Мінск, хутчэй за ўсё, я буду у 19, у 7 вечера, таму у мяне будзе амаль 5 гадзін пастрыміць у дзень, таму я спадзяюся, што мы з Грэтай зробім усё клёва. Стрімліць і ўдзень, і ўначы. Так, я такі стрымер, які і ўдзень, і ўначы. Вось, і я паехала ў Кіеў. Я спакойна прахажу заўсёды мяжу, таму расказваць, як мяне там шманалі на мяжы, пагранцы, такога не было ніколі. Таму праехала я вельмі спакойна. Стрімуны. Так, стріманутая. Ёсць такое трошки. Вось, я паехала ў Кіеў. Тут трэба зрабіць трошки такую паправку на надвор'е, таму што калі я выязджала ў Вільнюс, па прагнозе ў Вільнюсе было 2, а ў Кіеве было 11. І у мяне была вельмі такая праблема вялікая, таму што я ехала з холоднага надвор'я ў цёплае надвор'е, і мне трэба было ўзяць з сабой цёплае і не вельмі цёплы адзяг. Карацей кажучы, я трохі прамахнулась, таму што я ўзяла толькі 1 камплект цёплага, і астатняе ў мяне ўсё было на 11 градусаў, а я прыехала ў Кіеў, і было капец. Калі я паехала да Міхаця, я адразу паехала на Майдан. Я заўсёды прашу мяне не сустракаць, таму што я хожу звычайна сама. Я не еду дадому адразу, а я хожу па горадзе. Вось. І, карацей кажучы, я попала на ветер, я попала ў дождж, я попала ў снег, я попала. Просто я попала. Мне было вельмі холодна. Так, Лиза бегает по стрымах, и спадница падает. Я вас разумею, Лизонька, потому что я так само сегодня параллелила 2 стрыма, потому что у моего кума был стрим, и мне было там треба трошки помодерировать, у яго спокойно, там не треба ему чистить, альбо там когось ганяць, не. Але прывітацца трэба, і параллельна з гэтым я была яшчэ з Любой Васильевной і панам Васілём. Але адных слухала, а другога в паўуха слухала просто.
Таму я вас разумею, Ліза, калі носішся па стрымах, і паралельна з гэтым яшчэ стрым Фархада ішоў, але я нават не забегла, таму што мне не было часу, просто я не могла разорваться. Вось, я ў Киеве, я на Майдане, ідзе снег, ідзе дождь, і я спрабую запусціць стрым, і ў мяне нічога не атрымваецца, хаця на сімкі ў мяне былі грошы, усё добра, я папоўніла рахунак дагэтуль, і у мяне не атрымалось нават відэа, но такое відэа я зняла одно, і яно будзе ў YouTube, пазней трошки закіну, але на Майдане стрыміць немагчыма. Мне сказалі, што я ўзяла не таго аператара, таму наступны раз, калі я буду ў Киеве, я возьму аператара, якога трэба. Вось, а я падышла да хлопца, узяла яго багата стрічок, таму што я прывезла з сабой украінскую, скажу, беларускай ланцуг, і сцяг я прывезла да Міхася. Я зрабіла пару фото і зняла відэа з Майдана, з інстытуцкай. Ось. Потым я сустрэла цудоўнага парня. Ён нешта да мяне прычапіўся. Вось. І ён прапанаваў мне схадзіць папіць кавы. Вот. І я сказала, што я зараз пойду до Міхася схожу. Ён сказаў, што у яго няма грошай. Я кажу, нема пытанняў, я магу на каву знайти гроші. Але яму чамусьці, напэўна, сорамна стала, карацей кажучы, я схадзіла до Міхася, трохі паплакала, паклала яму сцяжок, ланцужок паклала, і трохі мы з ім паразмаўлялі. Вось, і я такая ўся, такая трошки плаксівая, напэўна. Іду, думаю, зараз я пойду поп'ю кавы, трохі пагрэюсь, мне будзе цёпла. І слухайце, я павяртаюся, яго няма. Ад мяне збег хлопец. Вот так. Я яго чакала, не дачакалася. Змерзла яшчэ больш. Таму, калі ты глядзіш мяне, это быў жах. Вось. І мне нічога не заставалася. Як з гора пайсці ў Макдак, узяць сабе латэшачку і займацца сваімі пакункамі, таму што, насправді, я прывезла з сабой падарункі з Менску. І я ўсё з сабой взяла, але мне не было часу гэта ўсё разабраць, таму што ў Літве я, як звычайна, насілась, і ў Менску я, як звычайна, насілась. І, карацей кажучы, тут увечары сустракацца з сябрамі, а ў мяне нічога, увогуле нічога не прыбрана. Кулькі асобна, падарункі асобна, усё гэта ў вялікім пакеце. І я такая, карацей кажучы, я пайшла сабе ўзяла каву. Так, зараз трошки я поживу чатам. Як кажа, Димон, на Димона подписываемся, тому що я у яго модар. Так, от дурень-то. Я не ведаю, слухай, мабуть, йому соромно було, що я за його каву буду купувати. Але там кава гэта коштує 20 гривень, такі кошти великі, що просто гамон. Наверное, нашел кто еще булочку и кофе. Слухай, на кондубулки я не подумала. Мабуть, так, ён же ж, слухай, ён же ж мужик, його треба було покормити. Що йому гэтая кава, насправді? Димон, ти радикально так, розумієш, ти так кардинально. Короче кажучи, наступного разу я пропонувати буду не каву, а булку одразу. Ти прав, ти прав. А яшчэ лепі суп, нейкі борщик. Тады, мабуть, нешта і выйграць з гэтага. Тычняк, як кажуць мої дзеці. То я біг у мешках, то на від спорту, стрибки по стрімах, по спідницях. Гэта да Лізы, я разумею. Ліза, так, пропонує новий від спорту. Він вже виспався, мабуть. Хелен, так ви ж казали, що погода була дуже, дощ, сніг, вітер. Так, було вельми, а що я не так сказала зараз? Я грелась, я думала, погреться пайсці ў нейкую кавярню, потому что я змерзла на Майдане вельмі. Там нават стрымы, я калі трымала телефон, я не могла стрым правесці, мне запіс трэба было весці, і у меня нават запіс рваўся, тому что у меня телефон просто не вытрымваў, на морозе быў ветер, снег, дождь, і там усё бачна на відэа, як я шла, і я калі зайшла ў Макдак, у мяне рукі просто не працавалі, тому што я акалела, насправді.
Латэшечка, так, я вельмі люблю. А я заўсёды латэшку п'ю, не ведаю, я падсела нешта на латэ, і мне, или на латэ, на латэ. Мне так смачна заўсёды. Бачылі мы, типа, з трубачкой. Гэта не ад латэшак былі трубачкі. Наша Оленка красуня. Дякую, Лізачка. Гэта навзаем. Ліза у нас таксама красунечка. І я вам скажу, што мы з ёй па камплекцыі амаль аднолькавыя. Таму гарныя дзяўчыны. Трэба было яго глушыць, щоб не цік. Василь Сокач, вы як заўсёды. Ну, дзе я і дзе глушыць? Ну, а што вы кажаце? Я ж магу выключна... Вось Димон, ён прапанаваў булку яшчэ яму наступны раз купіць. Добра. Я не умею глушыць. Я ж не русалка морды хвостом по морде бить, разумеете? Я не умею так. Не, я не політкоректну чорну каву люблю. Окей. Я не ведаю, що такое не політкоректна. Гэта, мабуть, эспрессо. Ну, добре. Ось, короче, кажучи, замерзла. Пошла в Макдак. Развалилась там на столе. Все, как мы любим. Я ж в Макдаке, мне все можно. Вот. И я сидела, збирала там подарунки для своих сяброў, потому что мне было соромно просто вывалить пакет и сказать, ну, вы там себе пошукайте нешта. І я зрабіла яшчэ такую рэч. Я ў Менску, калі купляла сімволіку розную, я просто пра кожнага думала, і я думала, што я магу пакласці для яго прыватна, і у мяне кожны падарунак, ён выключна для кожнага асобны быў, разумееце? І мне яшчэ трэба было сярод гэтага ўсяго выбраць тое, што я павінна пакласці ў адзін з пакетаў. Карацей кажучы, я просидела, мабуть, гадзіну, пакуль я сабрала ўсе пакеты, таму што, ну, трэба было запакавацца, заклеіцца, ўсё зрабіць прыхожа. Адзіны падарунак, который я зрабіла ў Менску, ён для Фархады быў, таму што там сцёп для Фархады, я потым распавяду, што там было. Няхай яму аддадуць, я ўпэўнена, што ён пакажа, таму што там уся эканоміка ў пакеце, уся эканоміка Беларусі, насправдзе. Я калі купляла яму гэты падарунак, я ведала, што ён вельмі рассмяшыць яго. А што такое? Давайте некорректно будем один до одного. Ну, папярэджвайце, мабыць, Юра, папярэджвайце ў чаце, што не так, таму што, ну, просто глушыць, і людзі, калі не ведаюць, за што глушыць, гэта, ну, не вельмі добра. Вось, і, карацей кажучы, я з Макдака пацягнулася, ну, ще трэба разумець, у мяне з сабой украінская валіза, а беларускай, я не ведаю, пакунак быў з сабой, чемодан, я пацягнулася на пейзажную плошчу, таму што я хацела туды схадзіць. І калі ідзеш на пейзажку, там каля помніка княгіні Ользе стаіць яшчэ Нябеснай Сонні мемарыял, і, ну, я яшчэ туды хацела зайсці да хлопцаў, і, карацей кажучы, я такая, ну, чухала сабе з гэтымі ванзэлкамі усіма сваімі. Артур, і ты забыць, можна. Нікого не банім, але, ну, никого не баним, успокойтесь. Я бачу чат, все спокойно. И что? Я иду по площади, Софийская, коли не помиляюсь, и до меня чапляется еще один человек. Ось, а у меня идея про каву возникла, потому что я, ну, напилась каву в Макдаке. Ось, и он спытал меня, куда пані валить. Я сказала, что я иду на пейзажку, он каже мне, ну, так это ж не туды. Я кажу, ну як не туди, я ж ведаю, куди на пейзажку йти треба. Ось. І що? І потім закину відос. Він мені каже, ви, напевно, не з Києва. Я кажу, ні, не з Києва. Але я спілкувалася українською в Україні, звичайно. Він каже, я чую, ніякі у вас говорні такі. Я кажу, ну, звичайно, не такі, тому що я з іншого боку України трошки. Мабуть, у мене акцент ніякий є, тому що я білоруська, це звичайно. Ну, коротше кажучи, чого? Ён до мене причепився. І спитав, ці ведаєте, хто такий Тарас Григорович Шевченко? Я кажу, ну, звичайно, я ведаю. І він каже мені, я хотів би вам зачитати вірші. Ну, окей. І, слухайте, ми йдемо з ним на пейзажку, і він мені починає читати Тараса Григоровича Шевченка.
А потым ён кажа: слухай, ты такая дзіваха смешная, хочаш я табе смешны верш прачытаю. І ён мне кадаў верш, я запісала, але ён мне кажа: камеру не наводь, толькі на мяне. Я кажу: окей, і ён мне такі заліпаты верш прачытаў. Я, ну, зараз будзем рабіць ўжо ролікі закідаць на YouTube. Слухайте, он мне до слёз давёл просто. Просто до слёз давёл. І он мне кажа: будзеш, я буду заўсёды праходзіць плошчу, калі будзеш у Киеве, я буду цябе чакаць тут. І он летні чалавек, яму, мабыць, за 50 ужо. Я кажу: ну, цікава. Аднаго на каву запрасіла, ён збег, а гэтага не чакала, дык ён да мяне прычапіўся. І што? І, карацей кажучы, я не дайшла да пейзажкі, таму што мне пачалі званіць, уже час такі быў. І я плюс змёрзла, мне пачалі званіць з дома, што ну дзе ты ходзіш? Давай, go home. І тут мы дамовіліся яшчэ. Траліла вас яшчэ не вырасла. Василько. У вас траліла вырасла. Я ведаю. Все добра. Не без мацюків. Не, ён без мацюкоў, але ён такі цікавы верш. Я сміялася, доўга сміялася. Правда, я потым яшчэ пераглядала яго, ну, блин. Я яшчэ думала выкладаць, не выкладаць, а потом думаю: господи, тут нічога такога нема. Нічога. Никому не... Я напишу, мабыць, у назве, што не для ўсіх. 18+. Таму, карацей кажучы, ён мяне рассмешыў, гэты чалавек. О 5 гадзіне вечара мы дамовіліся, што мы сустракаемся з сябрамі. У 2 гадзіне я, напэўна, пачатак 3 гадзіны, карацей кажучы, я только павярну дадому. Ехаць мне амаль гадзіну. І я яшчэ думала, такая, зараз прыеду, прывяду ўсё там нармальную галаву, мабыць, памыю, паспею, там нешта тут намалюю, але, ну, як заўсёды. Карацей кажучы, да сяброў я паехала як лахудра паследняя, насправді. У дарожняй вопраткі, тут у мяне жах, тут яшчэ горш, таму што я з марозу, у мяне тут, напэўна, ўсё такое было ужас. Ну, гэта, ну, падумаеш. Вось, і што? Я сустрэлася з Марусей на... я не памятаю, як гэта станцыя называецца. Карацей кажучы, мы з Марусей, пакуль мы з Марусей сустрэліся, адну загубілі, таму што, ну, яна з аднаго боку выйшла, я з іншага боку, а я, ну, Кіеў не вельмі добра ведаю, асабліва ў канцы там гэтых станцый метро, гэта быў жах. Карацей кажучы, мы пакуль знайшліся, я думала, што мы апаздаем паўсюль, паехалі на Майдан, таму што мы там за дзідзі, так, за дзідзі, ўсё як мы любім, са Шчэпаў. Так, мы кажам за дзідзі. Пані Алена, тобі навіть тоді... Я трохи не зрозуміла. Панківську... Я не знаю. Я не можу зрозуміти. Ну, перекладіть або напишіть. Вітаю випадково. О, я кажу, мой сябр Олексій. Льоша, пакуль ти тут, за Грету тобі шчыры дзякі. Дзякуй, тому що, ну, ти ведаеш, што гэта за чалавек, і мы з ёй сустрэнемся яшчэ калі-небудзь наступным месяцы. Насправді, гэта адбывацца будзе. Гэта просто сверхцудоўны чалавек. І у яе таксама і сяброўкі такія ж, як яна, цудоўныя. Я ведаю, ты знаём з Грэтай і з Аўрэліяй. Ну, просто 100% ад 100, карацей кажучы. Гэта просто супер. Так, не пытанне відэо. Сустрэньцесь. Так, не пытанне, абсалютна. Мы з ёй дамовіліся яшчэ ўлетку недзе паехаць, але яна такая, ведаеш, фантазёрка, і яна сама там ужо сабе нешта соображае, куды мы паедзем, што мы будзем рабіць. Таму для мяне, я ўпэўнена, будзе сюрпрыз у самой, таму што яна вельмі цікавы чалавек. У яе, ну, галава працуе на все 100-500%. Ось, карацей кажучы, павяртаюся уже да часоў Майдану, калі я сустракалася з сваімі сябрамі. Званіць мне пан Васіль, гэта наш Украіна-Русь канал. Ось, і кажа: Алена, я вас бачу, а вы мяне бачыце? Я кажу: не, я вас не бачу. Ён кажа: ну як, я стаю у чырвонай такой вопраткі, а з іншага боку, паглядзіце просто па дыяганалі, там недзе я стаю. Ну і я гляджу, што калі ідзе пераход, по дыяганалі ён стаіць. Ну, я сабе такая, а я стаяла каля стэлы, і я думаю, я зараз выбегу да пераходу і яго сустрэну.
Ну і нібито обнімашки, все як ми любимо, коротше кажучи. Я апранула свій стяг на плечі і побігла до його. Думаю, я його зараз зустріну, все. Чекаю, пана Василя нет. Я така, о, нешта. Ідзе пара летняя, і до мяне, яны до мяне звяртаюцца і кажуць, а што гэта у вас за прапор? Я кажу, гэта мой родны сцяг, БЧБ, беларускі. Я нацыяналіст, я беларуска, і вось у мяне, ён на плячах, мой родны сцяг, ёсць яшчэ сімволіка, у мяне яшчэ пашпарт з сабой быў, там у мяне герб пагоня, вельмі прыгожы. Вось, і яны пачынаюць са мной размаўляць, чаму БЧБ, чаму я не вызнаю сучасны наш сцяг. Ну і мы з імі размаўляем, і яны кажуць, і я кажу, што я сама нарадзілася ва ўкраіне, таму таксама я і Украіну падтрымваю, таму мы зараз сустракаемся на Майдане, таму што Украіна для мяне не астатняе месца ў жыцці займае. Карацей кажучы, вось трэба разумець, украінцы, які да мяне проста завярнуліся, спытаць, што прапар, мы з імі абнімаліся, яны мне пажадалі шчасця, здароўя, любві, кахання, ўсяго іншага. І ўвесь гэты час яшчэ не было пана Васіля. То бок я з імі ўжо паразмаўляла, паабдымалась, распавела гісторыю Беларусі, гісторыю Украіны, як я апынілася на Майдане, а пан Васіль яшчэ не дайшоў. Мне цікава, дзе ён быў увесь гэты час просто, таму што там ісці насправді хвіліны 2. Ну, калі так, вельмі не шустра ісці. А пан Васіль у нас хлопец шустры, справді, я вам скажу. Вось, ну, карацей кажучы, я яго дачакалась, мы з ім пад ручку павярнуліся да Марусі на Майдан, Маруся ўсё здымала, у Марусі ёсць, яна мне скінула відосы, дзе мы сустракаемся з ім. Гэта клёва, насправді. Так, давайте трошки з вами. Як можуть бути матюки при такой чарівній блогерці? Ні, Ліза, там не зовсім матюки, там, то бок там не матюки, там просто, ну, такі соромні слова. Не пам'ятаєш, як ти зробила? Я не пам'ятаю зачіску, а у мяне пастаянна хаос на галаве, тому, Джек, гэта просто, ну, я могла зрабіць і вось так, то бок, ну, тут як у галаву стрельна. Мабыць, вы про ту зачіску. Я зразумела, гэта ролик, дзе я здымала, я накруціла сабе волосы. Он тоже быў жах. Так, нешта прыкладнае было пры сустрэчы, таму што быў вецер вельмі такі клёвы, і але я была ў шапкі, ну, просто яно все такое, видите, такое, тут все такое. Такое все зализанное было, ужасное просто. Ужасное. Ну, мне простили ўсё, насправді. Мяне нават покормили, каву налили. Все добре. И втік, а пан Василь... Не, пан Василь не втік, неправда. Ён з нами быў, мы ходили разом у кавярню, і пан Василь Інтерхунта, і пан Василь наша Україна Русь, і таксама до нас долучыўся Толік. Вельмі прыемна было, і мы ў чацвярох, у пяцёх, я сябе не парахавала. Вось, мы вельмі добры час правялі, мы таксама зрабілі такі, ну, прыватны стрым для сябе. Вось, татосі трафік у місті. Василь Сокач, звичайно. Так, хлопці там нешта сваімі жартамі жывуць. Василь Сокач. Чат са мной павінен быць, і не з вами. Я зараз буду, як гэта сказаць, украінскую альбо беларускую, ревнаваць к вам. Уже у мяне ўвесь чат забралі на сябе. Але Васильку можна, я яму дазваляю. Так уж и быть. Я потом вам в чате напишу все, что я про вас думаю. И тут по закону жанру за хлопцем що втік, не? Не, я того хлопця, слухайте, насправді я просто не хочу казати, що гэта за хлопець, тому що я ведаю, де його шукати. Наступний раз, коли я буду в Києві, я йому нагадаю, що він від мене збіг. Просто, ну, я не хотела його ображати, насправді мне чомусь так подумала, что он збег, тому що я пропонувала за його заплатити, ну, вы ж разумеете. Гэта ж вам не гендерный курс, бляха, где женщина может дозволить себе пригостить когось цікавий. Усё, тут одразу комплекс. І он збег от меня. Ну, ничего. Я просто была у іншій сукенці. Не у сукенці нават была, а у куртки такой дорожней там. Василь Сокач, чатный хулиган,
Ну да, ён такі, не просто хуліган. Жанавутасць. Пан Васіль, гэта ў нас такая, я пра нашага чатняга хулігана кажу. Гэта, ну, чалавек, там, дзе звяртае... Не, насправді, там, дзе з'яўляецца Васіль, все, у мяне адразу, ну, пачынаецца такі істэрычны смех. Потому што я ведаю, што ён зараз, ну, нешта мне напішу ў чаце, я не стрымаюсь, і ён мне ўсё заўсёды ўсё сапсуе. Просто. Вось. Карацей, мы з сябрамі, давайте павернуцца на Майдан, потом буду з вами трошки размаўляць. Карацей кажучы, замёрзла, але абдымахі мяне звычайна абагрэлі. Мы пашлі гуляць по Киеву, мы дайшлі до Залатых Варот. Гэта была незвычайная сустрэча, тому што мы багата смеялись. Мы спрабавалі запусціцца ў стрым у кавярні, але, на жаль, там, ну, я не ведаю, гэта тэхнічныя праблемы, я так і не запусцілась, на жаль, і пан Васіль спрабаваў, але з розных каналаў мы не маглі запусціцца. Таму, калі мы выйшлі ўжо на вуліцу, зайшлі за Майдан, там пачалі стрым, і нешта з такімі затыкамі пачалося. Мы зрабілі невялічкі стрымчык, але там, ну, ён прыватны вельмі, таму паўгадзінкі гэта наша такая суполка, хто ведае. Вось, мы застрыміліся, пасмяяліся і пакінулі сабе такія гістарычныя падзеі. Вот. Я теж, пан Василь, а що? Я розповідала зараз, як я чекала пана Василя у нашу Україну Русь. Розумієте, ён, напевно, 2 хвилинки ісці, але я його чекала хвилин 10. Ну, не 10, мабуть, 5. Вот, ось, ви за гэты час паспелі даехаць, пакуль ён шоў. Ось, но, насправді, гэты хуліган, наш пан Василь, я зараз вам распавяду, тому што я з яго смяюся, эксперт па жаночых фігурах. Вось, і ён падараваў мне штуку, якая потым мяне яшчэ абагрывала вельмі доўгі час, тому што ва Ўкраіне было вельмі холодна, а ён мне такую... Я ванганамі не малася. Ой, вы лепшыя ў мяне. Вось, ён падараваў мне штуку, я не буду распавядаць, што гэта, але, ну, я ўвесь час, калі была ва Ўкраіне, я яго нагадвала, тому што мне было вельмі цёпла. Таму пан Васіль, я яму прыватна потым званіла, казала, што шчыра дзякуй, але насправді ён мяне, ну, можна сказаць, ад холаду проста уратаваў. Ось. А я месяц... О, Боже. Ось, карацей кажучы, мы з сябрамі пасунуліся ў горад, мы таскаліся па Киеву, насмяяліся. Пан Васіль ёсць стрым, але, ведаеце, гэта такія прыватныя рэчы. Калі яны вырашаць яго размясціць у сетцы, яны гэта зробяць. Я не супраць. Але калі ёсць некаторыя такія падзеі, якія не трэба агучваць, то ён застаецца з намі, і мы глядзім яго все разам. Вось. Але мне здаецца, ён скоро ў сеткі пападзе. Таму гэта такое. Усе пабачуць, чым мы там займаліся. Вось. У мяне была прапанова застацца ў Киеве, каб я ададрала там адну таблічку, там, карацей кажучы, ёсць такая капсула часу, там такая таблічка, і я так думаю, каб я звандаліла, мне б дазволілі застацца ў іншых месцах у Киеве. Вось. Ну, мы вырашылі, што мы зараз раскаваць не будзем, і я паеду далей. Вось. Але я ведаю, што калі я нарэшце застацца захачу ў Киеве, ну, мне проста трэба нешта ададраць. Каб мяне захапіла паліцыя, мяне будзе повод застацца там. Новгород Вілінського. Вітаю, Саша, Космос. Карацей кажучы, поехала я домой, мабуть, у початку 11-й. Експерти по жіночих фігурах. А як то так всі розуміють? Не, слухайте, пан Василь, насправді, гэта, я вам скажу, гэта такі эксперт по фігурах, що просто усё як трэба зрабіў, усё як трэба. Не, ніякой пошласці, вы што,
Все было вельмі культурна. Насправді, сябры мае, гэта, я яшчэ раз кажу, гэта скарб мой, і ніколі яны мяне не абражалі, і я не дазваляю сабе абражаць іх. І вас у тым ліку, таму што я зараз з вамі размаўляю, но мне будзе сорамна, напэўна, калі вам за мяне будзе сорамна. Таму я заўсёды так, стараюсь, каб збоку не выглядаць вельмі дрэнна, каб маім сябрам потом не казалі, слухай, я наша это, ты разумееш. Карацей кажучы, дуже, Джек, насправді яму у гэтым сэнсе вывучацца ў яго і вывучацца, таму што то, як ён папаў з рэчу, якую мне падараваў, насправді, я не ведаю, якім гэта экспертам трэба быць. Ён проста на мяне паглядзеў, і адразу ён так, тынц, все зразумела. Вось. І мы, карацей кажучы, на наступны дзень да мяне павінна была прыехаць моя вагітная атадраць. Василька, не трэба пра атадраць. Усе ведаюць гэты анекдот. Не трэба яго паўторваць. Не, усе ведаюць. Хто хоча пасмяяцца, ідзем у інтэрнэт і глядзім анекдот пра атадраць соску. Усё. Далей нічога нікому не скажу. Да. Так, Василь, поводим себя чемно. Вот. Короче, кажуть, все, хлопці, ви такі у мене. Короче, кажучи, я поїхала додому, а зранку я зустрілася з своєю сябровочкою, тому що вона у мене трошки така на 8-м місяці. Захотела так само погулять по Киеву, по Тернополю, мы с ней разом вандровали. Остановитесь. Так, Артур. Я зараз нагадала историю в чате про «Остановитесь». И так само Василь там был. Дівчинка моя приїхала зранку, я поїхала її зустрічати, і, треба розуміти, що часу завсюди так мало, що ми знову взяли її вже у валізу і потягнулися по городі. І ми шаталися з 11 ранку, і додому ми трапили тільки о 6 вечора. Весь этот час мы таскалися по Киеву, ходили у кавярні, ходили у всякие разные места. И самое брыдкое, мы зашли в некую хинкалию, я ее называю, хинкалия, але, у меня нечто не склалось з ёю. Увогуле, потому что я заказала некие гэты штуки, хинкалии. Я не фанат грузинской, на жаль, кухни. Я не ображаю Грузию ни в коем разе, не, просто, это не мои, разумеете. Вось, и, не зайшло ніяк. Ви столиці Богова, Гродно, Брановичів, Мінську, гарні місця. Так, я мінчанка. Я сама живу в Мінську, але, так, Артур, фінкальні, тому що, мені не склалися відносини з нею. Ні, я нікого не хочу ображати, це такое ж приватне, розумієте. Але я як свиня сиділа. Яна мне показывае, як гэта все трэба рабіць, я раблю як яна прыгожая, нормальная, а я, просто во всей красе. І яшчэ до нас дзяўчына падышла, яна кажа, у вас все, тут все нормально, все гаразд, вам все падобаецца. І я сижу такая, з мяне все обтекае просто гэтай фінкальной. Блин. Я кажу, конечно, все добре, дайте мне папер. Короче кажучи. Не, слухайте, за тыя грошы, за якія я обляпалась, можна было і обляпацца. Нічого страшного. Але у мяне гэты сыр, я взяла з сыром, яна взяла з мясом, моя сяброка взяла з мясом, а я взяла з сыром, тому што, з мясом я трошки так бабаюсь браць нешта у кафешках. Ось, і, короче кажучы, яна чамусьці нормально поела, а у мяне ўсё, у мяне руки былі, тут все брудное, і твар увесь у сыры, у гэтым, яшчэ так, бярэш яе, надкусваеш, і яна цягнецца, відыце, гэтай ірыскі, бляха-муха. Я кажу, што гэта за ежа такая? Короче кажучы, у мяне з грузинской кухні. Да, Василь, я обляпалась на всі грошы. Ой, адзінае, што мне спадабалася, гэта кава ў іх смачная. Гэта не синдром крывых пальцаў, неправда.
Я нормально ем, я просто, ну, я використовую заўсёды, разумееце, у мяне есть, ну, ложки, там, вилки, ножи. Я звычайна карыстуюся прыборамі, а тут мне прапанавалі есці руками. Ну, руками я ем выключна курку, и все. Ну, гэтыя штукі я не умею есці. Ну, такое таксама бывае. Гэта, ведаеце, я суши чаму не ем, потому что я не умею есці суши. Па-першае, я не разумею, як вось гэтую блямбу можна засунуць адзіную ў рот, потому что, ну, блин, гэта якую пасть, прабачце, трэба мець. Ой, ужасно. Ну, карацей кажучы, я суши, калі ем, я іх таксама паласую. Так. Не, вы што, Джекі, я ніколі не была у ежы. Адзінае, калі мне там аперацыю зрабілі, мне трэба было на гэтай дыеце сядзець паўгады, але потым я звярнулася да нармальнай ежы і насправдзе зараз мне трэба сядзець на розных там дыетах, але я гэтага не раблю. Таму што калі я яшчэ на дыету сяду, ну, то будзе гамон проста насправдзе, таму што я і так 45 кілаграм важу, а тут яшчэ плюс абмежаванне ў ежы, ну, гамон будзе проста. Не, я палічкамі також не ем. Ну, слухайте, ну, блин. Ну, як вам сказать, я не хочу расійска казаць, але хочаш абгадзіцца, пачни выпендрывацца, разумееце? Я не умееш, не рабі. То бок, ну, я да іншых кухні, я звыкла есці вілкай, там, ложкай. Хелен, де дорожче, у Мінську чи в Києві? Ні там, ні там. Цены прыкладна аднолькавыя, ўсё залежыць ад порцыі. У Киеве, мне здаецца, просто порцыі яны трошки, ну, больш за мінскія. Юночка, вітаю, Саніка. Менскія порцыі яны меншыя, просто, ну, мне здаецца, так, ну, я так бачу. Разумееце, то бок у Киеве, ну, насправді у Киеве я на тыя грошы, якія са мной былі, я не была голодная. То бок мы хадзілі, дзе мы хацелі, і мы елі тое, што мы хацелі. Таму абмежавання ў мяне ў ежы не было, і мы пастаянна... Я з кавы, напрыклад, я з кавы не злазіла, таму што яна была, ну, дзешэўшая за менскую, напрыклад. У нас тут латэшка, яна каштуе $1,5, а у Киеве я бачыла, яна і за $1 ёсць, то бок, ну, не праблема, насправді. Не, я не могу так само есці так. Ну, я суши ем вілкай, звычайна. І вілка беларуская не вілка, але я не памятаю, як гэта будзе. Няма маіх сяброў беларускіх, якія бы мне памылку выправілі, там кажу пакуль як ёсць, а потым яны мне скажуць, і я ў наступным стрыме скажу, колькі я памылку на беларускай мове сказала. Вось, карацей кажучы, сытая была ў Киеве, не было ніякіх праблем, мы заходзілі ў розныя кавярні, у розныя спецыфічныя крамы. Я там привезла горілку з сабою, і просто у мяне нешта намікае. Вось, і карацей кажучы, ели, пили, ну, нормально абсолютно. И увечары мы уже поехали у Тернополь. У Тернополі мы были о 4 ранку. І коли я попала додому, насправді, вранці вівсянку, я не можу їсти зранку каші. Ніякі. Мені треба кава. І причому в мене кава що зранку, що вдень, що вночі. Я така, ну, я на каві завернута. І я сьогодні, насправді, з'їла 3 шоколадки. Але не кажіть моїм дітям, тому що я їм віддала одну на двоїх. Але я, ну, інших вкусняшок багато привезла. От. Ось, таким чином, о 4 ранку ми з моєї вагітної валізи прибули у Тернополь і Гарбата Київська. Моя сяброўка заказала облепиховую некую гарбату, ёй принесли мед, гэта было гэтай фінкальні, і, карацей кажучы, яны ее, ну, там некая субстанція була, насправді, я так і не зразумела, чому вона називається гарбата, но, напевно, смачная була. Там була субстанція з облепихой, там плавало все, і ёй додали мед. Я вельмі таксама хотела мед, але яна со мной не поделилася, і, ну, я на яе образилась і не стала спрабаваць яе каву, яе гарбату. Так, слесарі.
Ну, Юна відомий наш модер, тому тут, ну, мені здається, я не помилилася. Да навіть не здається, я впевнена, що я не помилилася, тому що ми з Юною насправді розмовляємо вже довгий час, я веду, що вона, і хто вона, і як вона. Тому, Юна, дякую тобі щиро, що ти до мене завітала. Вельми приємно. Сябровочка, що я бачу тебе тут. Увогуле бачу одних сябров. Ось, і тому, ну, я гарбату не спробувала, але я веду, у мене сябровка, яка мене зустрічає завсюди у Києві, у її гарбату привозять з-за межі. Яна завсюди смачна, але ну я каву п'ю, тому навошта собі зіпсувати настрой гарбати, коли є цудовна, заміжна кава, не білоруського помолу. Тому вітання Білорусі. Вітання Ігор. Бачу, що нік український, тому слава Україні. Ось і чат посіню. Так, ну, мені ж треба, я ж, слухайте, я яскрава, мені треба, щоб всі були рознокольорові. Гэта добрая ідэя, слухайте, Василь. Я про це не подумала. Ви, як завжди, фонтан ідей, розумієте? Пуер куштував. Я не знаю, що таке пуер. Ні, не ведаю. Ось, що, розумієте, я у Києві, ми їли, я вельми, коли зустрілася з сябровкою, ми пішли у пузату хату, ну, там просто побач було, тому що у мене альбо Макдак, альбо Пузатий хат. Я інших кофеїн просто не ведаю, і ну, завсюди, як ми по центру шатаємося, мене заводять у Пузату хату, там смачно кормить. Ось, і я тому поїхала у Пузату хату з сябровкою, і я взяла борщ, я взяла вареники, некий пирог у мене був смачний, і каву, звичайно. І за все я заплатила 64 гривні та 3 доляри. Ну, я не ведаю. По менських мерках це вельми мало, насправді. Василько Сокач мені сказала, що я неправильно тиск ставлю на вашу фамілію. Я пам'ятаю про братній процент, я з ним лягаю спати, і я з ним починаюсь, і ще в мене око дергається від вас. Звісно, які там суші притиляють. Згодна абсолютно. Тому я брала варенички, я суші не їла в Києві. Рівне тут. Рівне, вітаю, приїжджала сьогодні вночі. Був на стрімі у Дідусіка. Дідусіку, привіт, передала йому подарунок. Тому віно, Сергій, я не п'ю, тому не спробувала, насправді. Я пила у Тернополі, у перший день ми пили, в селі продають горілку. Вона дуже смачна завжди. Ось, ми пили горілку, а на наступний день я пила живое пиво. Ми зайшли там у пивоварню, вельми смачно. І мені дали спробувати трошки темного пива, я інше не п'ю. І мені дали спробувати трошки темного пива, і воно вельми смачне було, і тому я собі купила цілий літр пива. І видула його одну. Нікому не дала більше. Навіть братику своєму я їй не дала. Сказала, іди купуй собі сам. Ось. Тому горілка і темне пиво. Всі смаки. Знаєте анекдот, як українець 3 роки просидів на острові? Бачите, де жінки, кажуть мені? Так, невже вареники? Я вареники їла і в Києві. 63 гривні, це 2,5. Ну, мабуть, так. Коли 2,5 долари, то це 5 білоруських рублів. Так. Містик, вітаю. Чатник вельми блакитний, а блакитно-жовтий, я би сказала. Мені подобається. Я його трошки розмалювала. А що не так? Мені здається, вельми чудовно. Ось, ну, коротше кажучи, наїлися, напилися. У Тернополі, звичайно, у мене там тетя живе і молодший брат. Старший брат у мене зараз, як мені сказали, на другій лінії фронту. Я тільки не розумію, як. Тому що стоїть піхота, а вони за піхотою
Ну, то бок я трошки ў гэтым сэнсе не разумею, дзе... Ну, я ведаю, дзе ён, тому што мы размаўлялі, а мне потом паведамілі, што другая лінія фронту існуе, я ўвогуле про такую нават не чула ніколі. Мабыць, яшчэ і трэцяя лінія фронту існуе, але ну, я так глыбока украінскую ваенную тэматыку не ведаю, на жаль. Але трэба паглядзець. Карацей кажучы, малодшы мой са мной быў, а старшы недзе бегаў, і ён да мяне дазваніўся, калі я ўжо выязджала ў Менск. Ён мне пазваніў, таму што у яго зараз няма звязку. І увогуле, калі ты будзеш глядзець, Алексей, гэты стрым, я хочу, каб ты ведаў, што ты мяне зрабіў вельмі сумнай. Таму што, па-першае, у цябе няма звязку, я не магу з табой паразмаўляць. Гэта першы для мяне самы такі велічэзны касяк з твайго боку, але я разумею, што гэта не ад цябе залежыць. І па-другое, ён мне зараз абламіў адпустку ў квітні, таму што ён не павяртаецца дадому пакуль. Ён як Дзімка Даната на экран продолживая, и я не буду плакать, я ему обещала, але мы с им домовились сустрэцца на концерте 30 травня. Один день. Ну, короче, ён мне калі гэта сказаў, я трохі на яго абразілася, але я разумею, што ён зараз не венікі вяжа, а сидзіць где-то ў бункеры. Ну, не ў бункеры, а ў нейкім там памяшканні, дзе няма інтэрнэту, блін. І звязок такі, што просто яму трэба на нейкі пустрой выходзіць, каб ён мог пазваніць. Ужас! Ужас! Працягніце туды камунікацыі, калі ласка, вельмі трэба. Прашу, я нават гурілку той, што мяне цёця Маша дала, віддам. Хоча, не, віддам. Так. Щось на кшталце. Так, короче кажучи, Тернопіль. О 4 ранку ми були у Тернополі. І тетя Маша мені каже, ну, бери таксі, обов'язково, не шатайся по городі. Я не ведаю, хто я і що я. Короче кажучи, вона мені заборонила таскатися по городу і сказала, бери таксовку і їдь додому. Але 4 ранка, і я повинна була їй позвонити, її розбудити. Але я гэтага не зрабіла, і таму я толькі праз гадзіну аб'явілася і сказала, што я ўжо ёсць. Таму што яна, напэўна, паставіла сабе будзільнік, і яна зразумела, што калі мяне няма, я ўсё ж такі пайшла таскацца па горадзе. Вось, таму ў 4 ранку я шла з вакзалу, хто цернопільскі ведае, я шла з вакзала па плошчы да дома Роксалана. І каля Роксалана мяне поймала тетя Маша і сказала, хутка ехаць дадому. Вось. І мне прыйшлось просто павярнуцца дадому, тому што я хацела яшчэ застрыміць. Але лепей на тетю Машу не нарывацца, насправді. Вось. Слухайте, зараз я павярнуся да... Вы разумееце, што акум такі адабряем? А што я нешта загубіла? Чеснок. Хлопцы, я загубила чат. Зараз я вами трохи поживу, тому що ви нешта там смієтеся, мені ж сумно, мені ж треба так само посміятися з вами. Сергій, у нас холодно. І у нас так само холодно. Я сьогодні повернулася в Мінськ, був сніг. І ветер. Такий, блін, голову відриває просто. Ужас. Сюди на чеснок. Василь. Ну, я разумею, что вы такое зауважение не зробили. Ну, добре, я не буду про косяки, про Сергея казать. Что горілка, вітамін. І горілка, і сало, це вітаміни. Підтверджую. Кум одобряє. Я в кума не спитала, що він має одобряти. Поясніть, Вячеслав. Для тебе теж беремо. Вони з ним. Так, зелене серця – це для нас. А не дівчина? Бімба? Я не бімба. Слухайте, я коли кепку опранаю, метр отримується. Так само не была сярод 73. Не ведаю, што гэта такое. Заўсёды так, ну, себе так думаешь, як гэта быць сярод тых, хто не разумее. І не разумееш, таму што ты ж разумееш. Добраніч. Добраніч.
Олеже, дуже рада була бачити. До зустрічі, друзі, кажу. У мене тепло сьогодні було. Сергій. Поэтому коньяк. Все, побачила. Ні, мені була горілка і в мене було пиво. Але не разом, а окремо. В різні дні, тому що мені здається, якщо б я горілку і пиво один день, то був би гамон просто. Коротше кажучи, у Тернополі, на жаль, у Тернополі так само 2 дні була. Я там стрім зробила з парку Тараса Шевченко. І моя вагітна валіза, їй треба було купити речі, і ми 2 дні провисели у Тернополі на ринку. Я не хотела. Я навіть не поспела съездить у гидропарк, потому что, ну, ходили, короче кажучи. Так само у Тернополі холодно було, але трошки потаскалась, походила, поглядела. Родний кут, родний дом, і все у Тернополі, це кожний камінчик, кожне древце, но просто я дома. Вот вы разумеете, я ніде себе так не відчуваю, як у Тернополі, спокойно, вольно, пригоже. Для меня все там пригоже. Я не ведаю месца лепшага за Тернополь. Ты ідзеш по вуліцы, ты ведаеш, што тут гэта было, тут гэта. Я ўначы здымала ўжо, там трошки выходзіла ў эфір. Я нават зайшла на месца, дзе ў мяне упершыню я адчула, што я жывая, таму што крычалі: Лена, не закрывай вочы, ужас, мяне збіла машына. Але я зараз жартую, я кажу, што я галавой прыпыніла машыну. Міліцыянскую, я разбіла ім фару. Таму у мяне тут ёсць некаторыя такія адзнакі. Таму, пацаны, я ім пашкодзіла машыну. Усе добра. Я ў 5 год ведала, што трэба з імі неяк па-іншаму размаўляць, таму. Ти просто чудово активна. Так, я дуже активна і рідний край, Світлана, дуже файні. Дякую. Я у Тернополі, я себе відчуваю увогуле не так, як у інших місцях. Я трошки була зажата у Києві. По-перше, я зустрілася з людьми, про яких я, ну, розумієте, екран дає одно, а коли ти їх насправді бачиш, нечто інше. І по-друге, я не поспіла собі зробити на голові нічого. Мені казалось, що я, ну, може, ну, ніяку, видите, там, дівчинку зустріли на вулиці, кажуть: ой, боже, ти так виглядаєш, дрин, потім тебе покормим, що ли? Тому мені, ну, ніяк незручно за ім'я було, тому що вони такі пригожі, видите, акуратні, а я тут з дороги не перепронулася, на голові бардак і, ну, увогуле така ніяка. Ось. Родний край, файна пісня. Так, родний край. Зараз до пісні звернуся, тому що вчора мені прилетіла новина, що перепели «Воїни света» української, і я вчора слухала разів 10, напевно. Але у мене такий інтернет був дренний, що з таким затиком просто капець. Так ти щось... Ні, я не бухаю сьогодні, ви що? Ні. Сьогодні вже ні, і, ну, це, ну, містик. Ну, у кого что? Ну, я Тернополь просто обожнюю, я оттуда не вилазила. Мені, розумієте, у мене така ситуація, треба просто розуміти, як я ставлюся до гэтага месца. Я зараз розповіду, я не поспела вчора, у нас з билетами великая там беда сталась, нам ехать у Минск, а з билетами просто проблемы величезные, і ми вчора вельми довгий час витратили, не вчора, позавчора, витратили на билеты. Мы повертались на вокзал 3 разы, и каждый раз у нас были проблемы, виникали, тому что и все равно нам додали билеты на верхні полки, а у мене вагітна дівчина, ну, розумієте, що їй, ну, їхати на верхньому поверсі, ну, ніяк. Тому, ну, я там вибивала її нижню полку, коротше кажу: Олена бухає. Я собі така: ні, ну чому? Ми культурно, ми попили, поїли, все добре. Мені смішно так отрималось. Я приїхала в Сєрадул, Тернополь. Тетя Маша готувала борщик, потім я на некое м'яско там зробила, ми шиночку порезали, сальце з чесничком, все як ми любимо, цибулечка, смачний салатик. Я вам зараз розкажу.
вона зробила дуже смачні такі речі завжди, і вона сама з села, і вона, ну, дуже смачні речі, смаколики такі. Я, коли завжди приїжджаю, у яе стол, ён просто ломиться. Ну, я не вельмі любіць гостей, тетя Маша у нас така, ввогуле такая, яна до гостей просто фанат не здаецца. Яна заўсёды сустракае лепш за ўсіх. Вось. І гэта заўжды такі хлеб яна лепшы ў горадзе купляе, самы свежы такі. І разумееце, стол ён вельмі духмяны. Просто ты сідаеш за стол, гэта па-першае, і па-другое, стол у дзень не адзін. Іх, ну, мінімум 4, то бок у яе яна пакарміла. Ідзіце трошки адпачніце, потым опять сядзем есці, таму што мы, ну, напрыклад, паснеданалі, гадзіну палежалі з гэтымі выпуклымі пузамі і зноў ідзем уже есці, таму што ўжо другі сніданак ідзе. Ну, карацей кажучы, моя тетя Марійка, ну, це просто унікальна людина, в цьому сенсі вона, по-перше, вона дуже смачно готує, і, по-друге, в неї завжди столи, ну, просто для гостей чудові. Перфекто. Короче, мы наелись, як тузики, и, ну, гуляли, звичайно, гуляли по городу, по Тернополю. Провисели у другі день, на жаль, вельмі довгий час на вокзале, и то не так, и это не так, и гроши не те, и билеты не те, и, короче, кажучи, в этом сенсе нам Менск, то, что мы попали у Менск, у тыя даты, что планавали, ну, насправді, гэта складанае пытанне было, тому что наступны раз, калі мы маглі выехаць з Львова, менскі поезд, ён ідзе па чотных датах, то бок нам альбо 28-го, потому что 29 и 1 поезд не ідзе. А аўтобус браць мы не можем, потому что, ну, у мяне сяброўка, яна зараз на 8-м месяцы, і гэта складана для яе было б вельмі. Вось, і альбо 28-го, альбо другого выезжать. Ну, а другое для мяне уже гэта запозна было. Мне другого трэба было быць уже в Менску. Таму складанае пытанне. При делах разумно. Так, ну, понятно, что я пью немного, потому что... Ну, я зараз покажу просто, разумеете, что такое 48 килограмм. Гэта, ну, гэта вельмі мало, насправді. Вы думаете, что я, мабуть, там толстенькая, полная? Не. Калі хтосьці робіць вось так на таліі, ну, яно смыкаецца, насправді, пальцы ў мяне. Таму я не могу себе дазволіць багата піць, таму што я ведаю, што п'янкі-гулянкі яны сушаць яшчэ больш. Таму... Але в Україні горілочку попити – це так. Це я завжди лайк, тому що, по-перше, ця горілка, вона з села, вона чиста, і, по-друге, вона просто смачна. Ось і все. Так. А насправді, мені здається, Сергій, він скоро в Google со мною не буде розмовляти, тому що він завсюди їсти хоче. У мене усі розмови, коли Сергій їсть, це про холодос. Сергій, я не буду більше розповідати про холодос, я розповідати буду, як ми ходили до качок у Тернополі. Ну, звичайно, ходили у парк, показувала, як там цудовно у нас. І, ведаеце, ну, Тернополь – це таке містечко, яке... Ён маладзее, а я за ім не паспяваю, тому што ён прыгажэе, а я неяк усё ўжо летний и летний становлюсь. Я могу себе позволить в 2 раза выше. Ён так. Не, ну, ёсць, не, насправді ёсць людзі, якія кажуць, ну, ты нешта набрала. І я заўсёды, ну... Інтэрфунты скінуў Хелен. Мы зараз про вагу, ну клёво. Мне заўсёды смешна, таму што раней мяне раўнялі, мне казалі, ты важыш менш за парасё, альбо за казу менш. Зараз, бачыце, вы скінулі вес, зноў мною параўняйце. Ну добра, ну 45 кілограм, ну раўняйце. Такі залаты стандарт буду, разумееце? Я заўсёды смеялась, што мяне мой, ну, чалавек, він важыў 2 мяне. Тому было клёво. Тут пахнет пиром среди ночи. Лиза, я не буду больше распавядать, потому что проезжую, потому что она насправді тетя Маша моя. Это и вареники, это и сальцы, як трэба.
і все. Разумееце, украінская кухня, яна у мяне дома, і яна вельмі смачная. Заўсёды. Таму і горілка туди, і пиво темне після сніданку, не сніданку, а вечері. Все нормально. Інколи перекладали. Так, я так само, видите, я повернулася у Білорусь, я не чула мову амаль тиждень, і мені складно трошки зараз повертатися до її. Все, замикаю тему з їжі, тому що розповідати можу багато. У тіті Маші є ще така помідорка цудовна, я її з дитинства пам'ятаю, там засюди смаколики у нас. Яна альбо печиво нейкае, альбо цукерочки, там засюды. І гэтая памідорка, яна і зараз стаіць, і яна і зараз поўная, і вось мне 36 год, і гэтай памідоркі, напэўна, 36 год, альбо больш, таму што, ну, я колькі жыву, столькі я ў гэтай памідоркі лажу і дастаю то, што мне падабаецца. Пирога вже немає, закінчився. Так, коротше кажучи, і ми з моєю Катериною трошки у Тернополі побили і поїхали у Львов. Але у Львов, мені здається, гэта треба особливий стрим робити, тому що то, як нас сустрэў Львов, і то, як ён нас праводзіў за гэтыя 6 гадзін, які мы былі ў Львове, я прыгодна збірала больш за Літву і за Кіев і за Тернополь разам узятыя. Вось, Львов. Трэба разумець, у мяне у самой валіза, мае сяброўкі валіза, яшчэ пакеты з рэчамі рознымі, і яна вагітная. Мы выходзім у Львове. Мы ехали такие, як 5 зорок, у купе, нам было клёво, мы такие цудоўныя дзяўчынкі на каблучках, все добра, чухаем у Львов, и что? Я подыхаю, и я яшчэ еду и распавядаю, ну ты там не думай, все добра, все клёво, Львов, ён такі лайт, я его вельмі люблю, мы там будем ходить, бродить, все будет клёво. І стаім, сходы ідуць, мы ўжо выйшлі з поезда, і ідуць сходы, і нема пандусу. І вось трэба бачыць, адна стаіць вагітная, другая 45 кілаграм, 2 гэтых чемоданы, купа пакетаў, і Алена Сергеевна ўсё гэта цягнула на сваім грабылю, таму што, ну, звычайна яна на 8 месяцы, а я з гэтымі клункамі. Короче кажучи, я пакуль знесла ўсё гэта, мне здаецца, я яшчэ паўкілаграма загубіла дзесьці па дарозе, таму што, ну, было просто... сходы, яны не маленькія. Таму Львов, бляха-муха, еўрапейскі горад, зрабіце пандусы, хаця б на вакзале. Ну, гэта ужас, то жах быў просто. Таскаць гэта ўсё на сабе, і яшчэ паўбяды туды, ўніз. Я ж яшчэ потым уверх цягнула гэта ўсё шчасце. Таму у мяне прэтэнзій да Львова ў гэтым сэнсе вельмі багата. Вы такі, блін, прыгожы горад, а зрабіць пандусы не можаце. У мяне кофе, шоколад, плюс коньяк. Юна. Сергей, мы зараз загубім хлопцаў. Што вы робіце, дзяўчыны? Мы зараз загубім нашых хлопцаў. Я не буду паказваць горілку, якую я прывезла з собою. Ну, насправді, яна просто... Яна яшчэ, ведаеце, яна на горішках. Такая смачная вельмі. Моя цёця сама ставіць. Не, яна яе не ганяе, але, ну, ставіць. Яна купляе такую гатовую ў сяле. І я кажу, що це таке? Вона каже, горілка на горішках. Я такая, окей. Так, у нас такая тема пошла. Ну, Львов. Повернуся до Львова, по-перше, з пандусами, блін. Як заўсёды іх там нема. Я заўсёды Львов не любила толькі за то, што мне пастаянна трэба таскаць на сабе гэтыя клункі ўсе. Ну, ё-маё, 36 год я веду Львов. Ну, можна там пандус хаця б адзін паставіць на кожнай платформе.
Василь, мы без падрабязнасцей будем. Файны місто Тэрнопіль і прыгожы місто Львів. Я нічога супраць не маю, але пандусы, блин, можна зрабіць. Ну, можна зрабіць пандусы. Прабачце мяне. Я насправді, тому що я таскала, і мені було тяжко і складана. Я трохи такая. Гэта па-першае, па-другое, выйшлі з вакзала, ветер просто галаву сносіў. Просто. Я вышла, и я такая, а мне еще стрим вести. А руки, я ж не казенная, разумеете, я ж болять. И ветер, и дождь, и снег. И я вышла, я думаю, боже, и все. Ну, и снова я приехала, пробачьте, такое надворье, что просто гамон. А я ж не буду сидеть здесь и там, отсиживаться у центра гандлёвым. Не, мне ж треба ісці и погулять трошки. И, короче, кажучи, увесь день по Львову. Таскались. Все. Так, алкоголики, не кажите. Самые алкоголики. Суббота вечер, усе цвяров засидеть, пишуть коментары мне в чате. А у Менску початок перший, напевно, я не ведаю. Початок другой, а у вас початок перший, и у меня стрим іде. Ну ничего, завтра выходный день, можно поспать. И мы таскались с Катькой моей, таскались, все шукали кафешку такую нормальную, как можно было посидеть. Яны все нормальные, але нейкая с рыбой, нейкая, опять гэтые фінкалі, я не могу, ну просто, я кажу, я не могу зайсці туды. Потым нейкая абасобленая кавярня выключна смаколікі. Ну, трэба ж і паесці трошки, і папіць трошки, то бок, ну, кавы папіць. Шукали, таскались. Знайшли пиццерию. Пошли в пиццуху, зашли в пиццуху. Слухайте, сели у пиццухи спокойно, никого не чапаем. Нас никто не чапает. Только мы сели, только заказали. Нейкі, блин, пробачьте, пьяный чорт заходить. И вось аккурат перед нами лясница, як лясница головой, а пол. Я не буду распавядать, что там было. Мы и у меня, разумеете, у меня просто пачаўся істэрычны смех, тому что, по-першае, я только без пандусаў гэтых, я только за сходаў, у мяне горб баліць. Мне поесть, потому что ранок я есть хочу, я не снедала. Ну, снедали у тети Марійки, яна зрабіла там нейкую каву, канапки, але, ну, трэба ж і паесці. І, карацей кажучы, Львов, гэтыя сходы, бляха, гэтыя надвор'е, чорт пабяры яго, і гэты чувак. І я кажу, боже, 12 гадзін дня, а у мяне ўжо столькі ўсяго адбылось у Львове, што я ўжо просто далей знаходзіцца ў ім не хочу, я б хацела ўжо паехаць дадому. Вось. Мы, ну, вельмі скора паелі, таму што там знаходзіцца сярод гэтага ўсяго там людзі набеглі да яго, таму што ён там нешта сабе зрабіў, не вельмі добрае, напэўна. Вось, я так разумею, што і хуткую дапамогу вызывалі яму, таму што ён ляснуўся вельмі так недобра. Карацей кажучы, я кажу, 12 гадзін я ў Львове, і у мяне просто мозг закіпаў. Я думаю, боже, мне ідці далей, мне нешта трэба распавядаць, мне трэба стрым запускаць, таму што, ну, я ў горадзе, я ў Львове, тым больш, што я ў Львове, а тут такія падзеі адбываюцца, ну, просто дзень пачаўся гамон как. Трошки по Львову пахадзіла, трошки адпачыла, запусціла пару стрымаў. Снег, дождь, мокра, ветер, руки ніякія і плюс інтэрнэт. Гэта просто быў гамон. Я запускаюсь, мяне выкидывает. Я запускаюсь, тормоза. Я запускаюсь, знікаю увогуле ўсё, у меня просто чорны экран. Я так намаялась з гэтым інтэрнэтам у Львове, я не ведаю, што у вас там вышкі дзе стаяць, але... Я запрашаю вас, Васильку, у файне місто Тернопіль. Ви побачите, що ми, між прочим, не горше за Львов. І у нас усілякі там не падають тваром у подлогу, пробачте. І пандуси у Тернополі есть. І дороги есть.
Так що приїжджайте у файне місто Тернопіль. А ось, коротше кажучи, з інтернетом була біда. Я стриму мені рвала так само. Мабуть, на дворі. Мені здається, що там з надвор'ям було зв'язано все. Ось. І що там у мене ще відбулося? Ніж ще таке древне у мене відбулося. Або не древне. Я вже не пам'ятаю. Я забула. Коротше кажучи, Львов мене зустрів вельми так, ёк-макарёк. Мы попали у трамвайную историю еще. Львовские трамваи – это еще той квест, насправді. Тому що есть сучасные трамваи, яны вельми пригожие, яны зручные. Там можно оплатить карткой квиток, нема питань. Я всем вітаю. Як ви в Україні з дорогами? Дороги гэта дзе паспелі, там зрабілі. Дзе не паспелі, там не зрабілі, там гамон. Як Артур напісаў у літоўскім чаце, калі я вела стрым там, калі калесо не загубілі ў калюжы, рахуйце, што вы добра праехалі. Дзе як? Там зараз рамантуюцца дарогі, таму, да Киева, напрыклад, я ехала, вельмі добрыя дарогі былі. Таму што мы ехалі па Беларусі. І там праз Гомель, напэўна, мы ехалі, праз рэчыцу. Не праз рэчыцу, праз Гомель заезжалі. Там добра ўсё было. Там Артур правильно напісаў, калі калёсы не застаюцца на дарозе, гэта добра праехалі. Вось. Сэнс не ў гэтым, насправді, там усё рамантуецца, вельмі будуецца багата ўсяго, таму, дайце некаторы час ім апракінуцца ад гэтага высокага жыцця. Вось. Таємніча гісторія, не зовсім таємніча. Коротше кажучи, зайшли з сяброўкай маёй, а яна, я ж кажу, яна вагітна. Цяжарная беларуская будзе. Вось, мяне, па-першае, я голас сарвала, тому що я постійно казала обережно вагітна жінка, обережно вагітна жінка, обережно вагітна жінка. Меня просто, я як попугая повторила постійно, тому що набилися стільки людей, капець просто. Ужас був. Але саме цікаве, я ведаю, что там постоянно есть контроль. А мы зашли у дальние двери, и набыть себе квиток, и он продается выключно у кіроўцаў, пробачьте, як і у Менску. Можно купить альбо на прыпынках, альбо у кіроўцы. Але у адрозненні ад Менску, у Менску ёсць прыпынкі, на якіх квіткі продаюць. А у Львове я нешта не сустрэла. Мы шукали, но нешта мы, мабыць, не па тых злачных месцах болтались. Мы, короче кажучи, не змогли себе купить квитки на проезд. И, бог с ним. Я кажу, ой, фигня, там у кіроўцы можно все купить. И мы такие две дурынды поперлись у дальние двери. И я бачу, что гроши передают до кіроўцы. Мы так само там гроши передали, и чекаем квиточки, чекаем. За нами ще жанчына одна гроші передала на 2 квіточки. Короче, мы гроші віддали. І ось цікаво, ми у один час віддавали гроші, але квіточки нам повернулись, я їх пробила, компостери, усе як треба. Ось. І некоторий час приходить, я про ту жанчину вже забыла. І я стою така у розкарачку, тому що мені треба мою Катерину обороняти, щоб її не налетіли просто. А я ще така сама, Геракл, капець. Ось. Я стою, у мене у руце мої квіточки, і тут йде такий добрий хлопець з контролем. І починається історія, нам квіточки віддали, а жінчині, яка з нами разом передавала, не віддали. Коротше кажучи, там ціла була історія. Я ось у розкарачку так стояла, доказувала, за мною моя Катерина, і я стояла, доказувала, що жінчина разом з нами гроші віддала, але хтось, напевно, їх у кишеню просто поклав і вийшов, тому що її не повернули квіточки, а штраф, такий солідний, 120 гривень, видите, так, блін. І я кажу, я не з нами, я сама приватна, я віддавала гроші до кіроўці, каб її повернули, але там, розумієте, там, насправді,
прайсці ўперад і купіць ну ніяк, таму што ён настолькі забіты быў людзьмі, я нават не ведаю, як гэты хлопец там праз іх праціскаўся, каб праверыць наяўнасць гэтых квіткоў. І мы такія, боже, капец, і ён яшчэ цісне на мяне, я на Кацьку. Карацей кажучы, мы паглядзелі на весь гэты жах, праехалі, мабыць, 3 прыпынку, і мы выйшлі, таму што я сказала: Василь, вибачте, але це дурдом. Я не ведаю, як ви выкарыстоўваеце гэты від транспарту. Ну, насправді, для мяне гэта трохі... Яна такая, ну, гісторыя прыватная, таму што я у Львове, ну, нехай не так часта, як хацела б быць, але, ну, бываю. І я ездзіла на гэтых сучасных трамваях, ну, там лайк. Там клёва, а вось гэтыя, которые не вельмі сучасныя, ну то жах просто насправді. То капец. Таму, калі вы ў Львове, я вам прапаную просто дачакацца нармальны трамвай. Яны на лініі ёсць, просто іх трэба, мабыць, ну, мы трамвай чакалі хвілін 20. Хаця ў Менску інтэрвал паміж трамваямі, ну, мне здаецца, менш, 10-15 хвілін дзесьці. Яны шустрыя. А ёсць маршруты, якія яны такія карыстуюцца, ну, выкарыстоўваюцца часта, і там інтэрвал 3-5 хвілін, то бок они, ну, пастаянна шастаюць гэты трамвай у нас на лініі. Наша украінарнасць, пан Василь, эксперт па фігурах. Я вас вітаю. Я говорю, вітаю. Прыемна сёння стрым у беларусаў быў, клёвы. Таму вітаю сваіх сяброў. Распавядаю, як я з'ездзіла ў Літву і як я была ва Ўкраіне. Карацей кажучы, Львоў нас сустрэў ось так. І мы вырашылі, што мы ў дарогу бярэм з сабой піцуху, таму што трэба было нешта павячэраць. Ось. Но піцуху мы з-за піцухі амаль спазніліся, ну, амаль не спазніліся на поезд. Таму што мы чакалі яе доўбаных, мабыць, ну, вельмі доўга, мабыць, хвілін 40. У нас так доўга піцуху не робяць. Ось. Карацей кажучы, цікалі мы з Львова, як шаленыя, таму што, па-першае, я замёрзла, стрымы не атрымаюцца, рве пастаянна, нейкія, дзядзькі падаюць, у трамваі гамон, нават не даехалі. Василь. Наша местная развлекалка ў чаце. Вось, карацей кажучы, вось так павандравала. Все добре. Пан Василь, дякую, що зайшли до мене. Я також зараз піду вам покину коментар з Любою Васильівною. Ось, карацей кажучи, із Львова ми ляцелі шушаленыя, тому що Львов, ну, гэта ўпершыню, мабыць, у мяне такія ўражанні ад Львову, тому що трохи я ад яго такого не чакала. І плюс тролілі пастаянна маю Кацьку. Але гэта прыватная гісторыя. Усе львавяне, якія яе сустракалі, яны чамусьці рахавалі, што трэба абавязкова яе падчапіць. Вось. Але я была побач з ёй, таму потым я чапляла львавян. Ось. І адзінае, што нагадала мне, што я ў Львове, гэта то, як размаўляюць львавяне, таму што я нагадала адразу дзіндзяў. Я кажу, я ў Львове, дзетка. Я ўсё памятаю. Вось. І ўсё. Мяжу праходзілі спакойна. Уначы, насправді, не выспались, таму што паспаць до мяжы у нас не атрымалася, а ўжо пасля мяжы мы пашлі спаць. Гэта ўжо 3 гадзіны па Менску было, і ў 9 ранку мы былі ўжо ў Менску. Таму я вас запрашаю. Вітанне ад Влада. Пан Василь, щиро дякую за вашу зустріч, тому що ваші обнімашки, вони все ще гріють мене. Це було чудово. Я окремо вам кажу дуже щиро дякую. Дуже величезне дякую, тому що, ну, насправді я
з задоволенням себе піймала на думці, що я маю зараз друзів, які мене ніколи не залишать одну. Я знаю, що я до вас звернусь в будь-яку хвилину, і ви будете мене підтримувати, і з вашого боку, якщо мені буде потрібна допомога, вона, ну, просто моментально я її отримаю, тому я кажу Києву, киянам, людям, з якими я мала повагу зустрітись, і з своїми сябрами, яких я зараз бачу в чаті. Насправді, коли ти задаєшся питанням, а ці здоліш ти, коли станеться так, що ти покинеш родную хату беларускую, если коли так адбудзецца, калі нешта адбудзецца ў Беларусі такое, з чым ты не согласен, і ўсё ж таки прыйдзецца пакінуць краіну, я вельмі боялась того часу, тому что я, ну, насправді, не глядзячы на то, что я ношусь постоянно, я вельмі такой хатні чалавек, я люблю свае куточки маленькія, яны мае, прыватныя, мои пауцінкі, павучкі, ўсё гэта маё родненькае. І я задавала себе пытанне, ці атрымаецца ў мяне просто, ну, асесть. І не там, каб не было гэтага перыяду, калі трэба адаптавацца, калі трэба там, ну, прыглядацца да кагосьці или альбо яшчэ штосьці. Не. Ведаеце, я зараз у той сітуацыі, калі я ведаю, што дзе б я не знаходзілася, у Беларусі, ва Ўкраіне, са мной побач заўсёды людзі, якія, ну, просто яны не дадуць мне думаць пра нейкія дрэнныя рэчы. Яны будуць побач са мной, яны хвалююцца пастаянна. Я колькі была ва Ўкраіне, столькі ў мяне пыталі, ці ела я, і дзе я буду спаць, у каго я прыпынілася, ці ёсць у мяне там дах над галавой. То бок я кажу пра тое, што я не буду пакінутая ніколі у гэтым сэнсе. Таму шчыра дзякую вам за тое, што вы ў мяне ёсць. Я буду скончваць стрым. Я вас вельмі ўсіх люблю. Я з задаваленнем павярнусь ва Ўкраіну, калі ў мяне з'явіцца магчымасць. Мне багата пісалі рэчаў, мне вельмі прыемна, што вы запрашаеце мяне да сябе. Гэта клёва, насправдзе. Вось, я б хацела вам таксама прапанаваць прыехаць у Беларусь, але, на жаль, я ведаю, што нават мой Алексей гэтага зрабіць не можа. І Ромку мій також прыехати до сестри не може. Гэта дрэнна. Таму што ёсць у нас прэцэдэнт, калі Паўла Грыба проста захацелі на тэрыторыі Беларусі, і мы маем такую сітуацыю, што украінцаў тут, на жаль, украінцам не вельмі бяспечна. Я не ведаю наконт іншых, але ёсць вось такі у нас Павел Грыб. Усе ведаем пра яго, таму не хацелі. Кітайцаў не запрашаеце, кітайцаў не запрашаю, але я ведаю, што з майго раёна сьогодні забралі чалавека, і у яго, скорей за ўсё, таксама коронавірус. Дыагнаставалі, таму, насправді я трошки так, у гэтым сэнсе я не паехала. Мне сёння павінен быць форум, і я не паехала на форум, тому што там з іншых краін прыехалі людзі, але я вырашыла, што я ўсё-таки пакуль не гатова. З астатніх навін, паўхвілінкі, Rock Music World, вітаю, шчыра вітан. Я ведаю, што у нас, такой панікі няма, і, трэба разумець, дзе ты, дзетка, і мы такія шматкі з навін атрымваем. Каб была такая паўнацэнная стацця, што там, у нас толькі звяртаюцца, ёсць такія суполкі нашыя прыватныя у Telegram, туды людзі скідваюць нейкія фоты, нейкія відэа, і мы бачым, што у Беларусі, у Менску дастатньо багата людзей, апранутых у гэтую медычную форму, абараняючую ад розных гэтых дрэнных рачэй. І насправді проста ты не разумееш, чаму гэтага няма
у навінах. Чаму аб гэтым не гавораць? Таму што, ну, бяспека – гэта прыватная рэч кожнага, і калі чалавек ведае, што можа быць небяспечна, я ўпэўнена, што чалавек павінен ведаць, што адбываецца ў краіне, разумееце? Мы размаўлялі з італійцам наконт каранавірусу, ён якраз знаходзіцца на тэрыторыі, дзе ідзе асаблівы гэты, ну, вялікі ўсплеск. Вось, ну, я ж кажу, ён дома сядзіць, ён кажа, так, мы не працуем, таму што ў нас ідзе вельмі высокая колькасць выпадкаў захворванняў. Але яны ведаюць пра гэта. А мы, ну, вядомы сайт включу, ведаюць, што ён існуе. Вось, то бок, мы такім чынам, разумееце, атрымваем навіны, што дзесьці там, кагосьці там узялі. То у нас у асноўных навінах гэтага няма. Я сцежу, таму што, ну, мне трэба ведаць, у мяне дзеці адукацыю атрымваюць ва ўстанове, дзе багата людзей. Разумееце, то бок, ну, я за бяспеку. Калі ёсць, калі ласка, ну, прапануйце нешта нейкія. Я ведаю, што у нас тут вывозілі ў Кітай маскі з Беларусі просто фурамі. І зараз у Менску, ну, я сама заўтра пайду, спрабую купіць сабе маску, але па навінах я бачу, што масак няма, і Мінабароны заказала новыя маскі. У Менску 2 мільёны чалавек, 1 600 000 заказалі. Што такое 1 600 000? Маску трэба зменьваць каждые 2 гадзіны. Ну, все будзе добра. Мы сядзім дома зараз, таму... Пан Васіль, я дапамагаю і буду дапамагаць, пакуль у мяне ёсць мажлівасці. Я кажу, нашы дзеты кращі ў свеце, вы разумееце мяне, і таму я просто скажу так, калі бяда пастукала ў мой дом, я не была адна. Мне дапамагалі ўсе, хто мог на той момант зрабіць хоць нешта такое, што дапамагло бы маёй дзіцяці. Таму ўсё, што датычыцца зараз дзяцей, гэта моя прыватная гісторыя, і там, дзе я магу дапамагчы, я заўсёды дапамагаю. Я гэта раблю не таму, што я такая сардэчная проста. Не. А таму, што мяне гэта прыватна кранулася, і не аднойчы, таму я буду побач з вамі, і калі ў мяне атрымваецца, я дапамагаю. Калі не атрымваецца, на жаль, тут таксама, вы ж разумееце. Все, сябры мои родненькие, мои любимые. Так, у мяне багата ключикаў, і я потым яшчэ буду раздаваць. Іх не трэба ў мяне купляць. Вось, але, ведаеце, мне заўсёды трэба побач з сабой мець кагосьці з ключом, каб ён прыйшоў мне і нешта там пачыніў. Все, мои сонечки. Дякую, што былі са мной. Скучала за вами, таму трошки паразмаўляла. До сустрэчы, і будзем спрабаваць наступнага раза чат-рулетку. Все. Слава Украіне, жыве Беларусь. Папа.